Ды хай хоць усе пункты пропуску закрыюць, мы туды не ездзім і нічога туды не возім. Лукашенко пракаментаваў сітуацыю на мяжы з Польшчаю. Ды згадаў зняволенага журналіста Анджэя Пачобута. Маўляў, польскі бок сам не хоча весці перамову з Менскам у гэтым пытанні. МЗС нашай заходняй суседкі ўжо зняпраўдзіла гэтае слово дыктатара. Аб'ектыўна і па-беларуску пра галоўныя навіны дня. Вітаю з вами, Віталь Бабін, і сёння ў нас. Непрымальны удар любому агрэсару. Сакратар Рады бяспекі Вальфовіч пагражае арэшнікам, а Кіеў правёў сумесныя з Францыяй вучэнні. Вораги збираются нас атаковать, а тут, глядите, мало того, что украинские войска, так тут еще и натовская гидра разявила пашу. За Лукашэнку сёння гатовыя прагаласаваць нібыта больш за 82% беларусаў, сцвярджаюць дзяржаўныя сацыёлагі. Калі прыйсці ў працоўныя калектывы, напрыклад, і сказаць, типу, так, усім запоўніць апытанку, вось, то адказы ў гэтай апытанцы будуць выглядаць даволі прыемна для беларускай улады. Генеральная прокуратура анансавала новыя карупцыйныя справы. Для чыноўнікаў гэта такое патрэбнае, мне здаецца, а для электаратаў гэта такі прыгожыя словы. Беларусь будзе мець ударны кулак, здольны нанесці непрымальную шкоду любому агрэсару. Пра гэта заявіў дзяржсакратар Рады бяспекі Александр Вальфовіч. Паводле яго, у арсенале Лукашэнкі будзе тактычная ядравая зброя Расіі, ракетныя комплексы «Іскандер-М» і «Арэшнік». У той жа час на захадзе медыі пішуць пра вайсковыя вучэнні французаў, мэта якіх дапамагчы ўкраіне адбіць напад з тэрыторыі якраз Беларусі. Таму працягне Руслан Ігнатович. Паспалітае рушэнне і беларускія добраахвотнікі ва ўкраіне рыхтуюць захоп памежных рэгіёнаў Беларусі, пасля чаго іх нібыта абвесцяць свабоднай зонай і размесцяць там міратворчы кантынгент краінаў захаду. З такімі заявамі выступіў дзяржсакратар Савету бяспекі Александр Вальфовіч у прапагандысцкім выданні СБ «Беларусь сегодня». Паводле вайсковага аглядальніка Белсату Змітра Міцкевіча за гучнымі словамі можа хавацца меркантыльны інтарэс. В умовах, калі все дэпартаменты воююць з усімі, то відавочна, што яны будуць імкнуцца павялічыць свой уплыў для того, каб, скажем так, згенераваць, сканцэнтраваць у сябе больш рэсурсаў. Не толькі там на патрэбныя рэчы, і, канешне ж, у сваю кішэнь. Не будзем забываць, як гэтая сістэма функцыянуе. Тым часам, паводле выдання Intelligence Online, Францыя рыхтуецца да магчымых пагрозаў якраз з тэрыторыі Беларусі. Нібыта летась восенню больш за 3000 вайскоўцаў спецыяльнага прызначэння правялі таемнае вучэнне пад назваю «Персей». Галоўная мэта – мадэлявання сцэнароў стрымлівання расійскіх войскаў, якія могуць прарвацца ва ўкраіну праз Беларусь. Праводзілі вучэнні акурат тады, калі украінскі бок заяўляў пра адсутнасць ваеннай пагрозы з нашай краины. К сожалению, западные журналисты тоже увлекаются кликбейтом, либо громкими заголовками, либо публикацией недостоверной, непроверенной информации. Таму, калі праводзіліся нейкія трэнаванні на тэрыторыі Францыі, то, як лічыць Уладзімір Фесенка, найхутчэй як элементы баявой зладжанасці пры рыхтаванні украінскіх брыгадаў. То есть французские инструкторы обучают украинцев, как действовать в подобной ситуации, преодоление водных преград или отражение наступлений через водную преграду. Военные бои в такой густой лесистой местности, это тоже можно отрабатывать. Ну а для французских военных это полезный опыт. Тым больш, што такая практыка існуе цягам паўнамаштабнай вайны, калі жаўнераў ЗСУ навучалі вайскоўцы ЗША, Нямецчыны, Вялікай Брытаніі, Польшчы ды іншых краінаў з блоку НАТО. Гэта выклікала вострую рэакцыю ў Масквы і Менску. Вораги збираются нас атаковать, а тут, глядите, мало того, что украинские войска, так тут еще и натовская гидра разявила пашу с поўдня на этот клочок земли, як его называю Лукашенко, и так далее. То вся вот эта балалайка будет протягиваться с новой силой. Сёння ва ўкраіну прыехаў прэм'ер-міністр Вялікай Брытаніі Кір Стармер. У Киеве ён і Уладзімір Зеленскі падпісалі пагадненне аб 100-гадовай супрацы дзвюх
абодвух краінаў. Брытанскі прэм'ер таксама анансаваў вялікі пакет вайсковай дапамогі, які перададуць цягам найбліжэйшых тыдняў. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Яшчэ одно ведомства можа ператварыцца ў ахоўную арганізацыю. Лукашенко ўсклаў на Дзяржаўную інспекцыю аховы жывёльнага і расліннага свету новыя задачы. Цяпер яна будзе удзельнічаць у запэўніванні нацыянальнай бяспекі Беларусі. Службовых асобаў Дзяржаўнай інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету надзеляць правам праводзіць асабісты дагляд рэчаў і аўтамабіляў, у крайнім выпадку ўжываць фізічную сілу, спецсродкі ды зброю. У 2022 годзе гэткі дазвол ужо атрымалі працаўнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Кіраўнік ведомства Вадзім Сіняўскі патлумачыў такую захаду неабходнасцю ўзаемадзеяння з Міністэрствам унутраных спраў падчас масавых беспарадкаў. Лукашенко чувствует угрозу со стороны белорусской оппозиции, которая находится за границей, со стороны Евросоюза, США, со стороны Украины, поскольку идет война России и Украины, в которую он также вовлечен. И он вынужден усилять свою власть. И таким образом он создал еще одно силовое подразделение. Раньше он таковым не было. И оно не участвовало в подавлении протестов. Но теперь он наделил их такими полномочиями, что они могут уже в случае новых протестов наравне с милицией, так же как и милиция, стать рядом и защищать интересы Лукашенко, участвовать в подавлении протестов. Ну, уласна, пад пільным вокам сілавікоў гэтак маюць адбыцца і сёлетнія прэзідэнцкія выбары ў Беларусі. Паводле інфармацыі МУС, яшчэ да пачатку датэрміновага галасавання участковыя камісіі абсталююць кнопкамі трывожнай сігналізацыі ды сістэмамі відэаназірання. А міліцыянты і вайскоўцы пяройдуць на ўзмоцнены варыянт нясення службы. Акрамя сілавікоў, гэтую электаральную кампанію абслугоўваюць і зоркі айчыннай эстрады, як распавядзе Кацярына Гардзеева. Амаль 2 мільёны 400 тысяч долараў. Столькі, паводле самых сціплых падлікаў, каштуе сёлетняя электаральная кампанія Лукашэнкі. І гэта толькі кошт агітацыйных канцэртаў марафона адзінства. Як высветлілі журналісты бюро медыа, сродкі вылучылі з дзяржаўнага бюджэту. История возмутительна не только в том, что на его избирательную кампанию тратятся деньги белорусских налогоплательщиков, а еще и в том, что эта агитационная кампания была запущена за 3,5 месяца до официального начала агитации, которая разрешена законом Республики Беларусь. Адказнай за правядзенне агітацыйных мерапрыемстваў жонка сярэдняга сына Лукашэнкі Ганна. Паводле дакументаў Белполу, каб канцэрты прайшлі пры поўнай зале, нявестка дыктатара можа скарыстоўваць адміністратыўны ресурс. Если не необходимо, например, чтобы в том или ином регионе, куда приезжал или будет приезжать марафон единства, от каждого предприятия были собраны, например, там по 20, 30, 40 человек, она пишет, и это воспринимается как приказ. Фармальна працаўнікі прадпрыемстваў ад наведвання марафонаў адзінства адмовіцца могуць, але... Если ты откажешься, то есть вариант, что тобой заинтересуются. Как это так? Ты не захотел участвовать в таком мероприятии. Акрамя выступаў зорак айчыннай эстрады, наведнікі канцэрту могуць пабачыць і фартэпіянны эцюд малодшага сына Лукашэнкі Мікалая. Нумар суправаджаюць спецэфекты, а піяністы транслююць на шматметровых экранах. Гэткае яркае відовішча з удзелам Лукашэнкі-малодшага каштуе дзяржаўнаму бюджэту як мінімум 690 тысяч рублёў ці 198 тысяч долараў за один концерт. Таких концертов на сегодняшний день прошло уже 12. Это все деньги, которые тратятся из госбюджета. То есть абсолютно ничего из этого, очевидно, не было потрачено из личных каких-то фондов или личных денег Лукашенко. То есть он распоряжается белорусской казной как своим собственным кошельком. Іншыя ж удзельнікі прэзідэнцкай гонкі агітацыю вядуць больш сціпла і традыцыйна. У гарадах ладзяцца пікеты, а цэнтр выбаркам вылучыў ім для прэзентацыі праграмаў час на дзяржаўных радыё і тэлебачанні. Лукашенко сваім правам на эфір не карыстаецца. Камунікацыю з медыямі ён даручыў даверным особам. Агитационный этап наступает. Хочу вас предупредить, что вы будете главными действующими лицами
откровенно говоря, у меня просто на это не будет времени. Тое, што Лукашэнку нібыта падтрымлівае большая частка насельніцтва, рэжым спрабуе паказаць не толькі праз запоўненыя залі на марафоне. Папулярнасць нязменнага кандыдата на ўсіх прэзідэнцкіх кампаніях паказваюць праз афіцыйныя сацыялагічныя даследаванні. Гэтак працаўнікі БДЭУ апыталі 1500 чалавек. Больш за 82% рэспандэнтаў сёння нібыта гатовы аддаць голас за Лукашэнку. Лічбы цалкам супадаюць з чаканнямі самого самопризначенного. Около 80% однозначно сегодня поддерживают тот курс, который мы определили. Нам чего бояться? Гэткае супадзенне тлумачыць сацыёлаг Філіп Беканаў. 1500 гэта дастаткова. Пытанне толькі ў тым, як яны гэтую выбарку будавалі. Калі прыйсці ў працоўныя калектывы, напрыклад, і сказаць тыпу так, усім запоўніць апытанку. Вось, то адказы ў гэтай апытанцы будуць выглядаць даволі прыемна для беларускай улады. Каго ж у гэтым годзе Цэнтр выбаркам назаве прэзідэнтам Беларусі, будзе вядома 26 студзеня, пасля закрыцця выбарчых участкаў. Журналісты нашага тэлеканалу будуць сачыць за хадою волевыяўлений у вечаровым спецвыданні. Кацярына Гардзеева, Белсат. Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашы калегі. Таксама заахвочваю зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu, аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку. Дзякую, што вы з намі. Генеральная прокуратура кажа пра новыя карупцыйныя справы, а Лукашенко зноў ідзе на выбары як змагар з хабараніцтвам. У апублікаванай перадвыбарчай праграме непрымірымая барацьба з карупцыяй, усё як 30 гадоў таму. На каго разлічаны гэтыя заявы, чаму Лукашенко ніяк не можа перамагчы гэтай самай карупцыі, распавядзе Ірына Драфійчук. Улады працягваюць змагацца з карупцыяй. Генеральны прокурор Андрей Швед анансаваў у бліжэйшы час некалькі гучных справаў. Только в начале этого года прокуратурой возбуждено несколько уголовных дел в отношении директора Могилевского предприятия лесной отрасли, который на протяжении нескольких лет получал взятки в общей сумме не менее 300 тысяч рублей. Пільнаваць сумленнасць і непадкупнасць на ўсіх узроўнях у краіне абяцае і Лукашенко ў сваёй перадвыбарнай праграме. Прадоўжыць непрымірымую барацьбу з карупцыяй, спараджаючай перашкоды для развіцця эфектыўнай дзяржавы. Зрэшты, акурат з цвёрдым намерам пакласці канец карупцыйным злачынствам Лукашенко і рваўся да ўлады. У 93-м ён абвінаваціў тагачаснага старшыню Вярхоўнага Савету Станіслава Шушкевіча у прысабечванні скрыні цвікоў. Будем разбираться с жуликами сначала в правительстве, а потом со всеми остальными. Цягам 30 гадоў кіравання Лукашенко яшчэ не аднойчы ладзіў разносы, у тым ліку і прадстаўнікам з уласнага атачэння. Для чыноўнікаў гэта такое папярэджанне, як мне здаецца, а для электарата гэта такія прыгожыя словы. Бо людзям асабліва падабаюцца вот гэтыя тэлевізійныя сюжэты, калі Лукашенко раптам знянацку прыязджае на нейкае чарговае прадпрыемства, ладзіць там разнос чыноўнікам за бардак, якія яны нарабілі. Неаднойчы ўрадоўцы ў барацьбе з фінансавымі злачынствамі намагаліся ўзмацніць заканадаўства. Гэтак у траўні 2019-го набыў моц дэкрэт пра дадатковыя захады змагання з карупцыяй, а ў сакавіку 2023-го пачалі дзеяць адпаведныя змены ў законах. Захады, між іншага, забаранялі датэрмінова вызваляць пакараных за карупцыю ці змякчаць ім пакаранне. Когда-то я предупреждал всех, уверен, что и за столом сегодня присутствуют люди, которые не первый раз от меня слышали фразу «Лучше бедным, нищим на свободе, чем богатым в тюрьме». Пры гэтым чыноўнікі, злоўленыя за руку на хабары, не заўжды адбываюць і палову прысуджаных тэрмінаў. Гэтак былы міністр лясной гаспадаркі Віталь Дрожжа, які ў 2022-м атрымаў 7,5 гадоў зняволення за карупцыйныя махінацыі, ўжо на волі і кіруе лесапаляўнічай гаспадаркай у Белавежскай пушчы. Часам да пакарання нават не даходзіць, як у выпадку з былым намеснікам прэм'ер-міністра Анатолием Калініным. Без оплаты за строительные услуги ему предприятие «Монолит» белорусское оказывало строительные услуги по адресу город Минск, улица Тихая, 23, там, где живет Калинин.
Вот, но его не привлекли к ответственности, потому что человек лояльный Лукашенко, и такие чиновники, как Калинин, они будуют эту коррупционную власть. Паводле леташняга антыкарупцыйнага рэйтынгу міжнароднай бізнес-асацыяцыі Трейс сярод еўрапейскіх краінаў Беларусь на апошнім месцы і на 173-м са 194 краінаў свету. За год Беларусь апусцілася на 3 месцы, а за 10 гадоў страціла амаль 100 пазіцыяў у рэпутацыі. У Беларуси коррупция, она укорененная на самом таким высоким уровне. Бо Лукашенко, он успрымае Беларусь как свою такую власность, и он побудовал такую систему, где классы, кавалки, галины белорусской господарки, они поделенные поміж сям'ёй ягонай альбо наближенными бизнесами. Сярод прыкладаў прэзідэнцкі спартовы клуб, кіраваны Дмітрыем Лукашэнкам. Структура атрымлівае вялізныя дывідэнды ад продажу ў Расіі белазаў. Або рэзідэнцыя Лукашэнкі ўсход, якую расследавальнікі лічаць хабарам ад братоў Карычаў за бясплатны ўчастак у цэнтры Менску на пабудову кварталу Менск-Свет. Ірына Дарафейчук, Белсат. Дыктатар зноў загаварыў пра будаўніцтва другой атамнай электрастанцыі. Гэтую тэму ён узняў падчас наведвання Менскага гарадскога тэхнапарку. Нібыта АЭС неабходная, бо расце патрэба ў электраэнергіі як у прамысловасці, гэтак і ў побыце. Таксама чакаецца павышэнне попыту на электрычнасць у выніку павелічэння колькасці электрамабіляў на беларускіх дарогах. Пры гэтым БелАЭС у Астраўцы не працуе ўжо больш за месяц. Абодва энергаблокі спыненыя з 4 снежня. Паводле кіраўніка Белэнерга Андрэя Панчанкі на першым энергаблоку ідзе планава-папераджальны рамонт, на другім дыягностыка сэнсараў сістэмаў забеспячэння. Паводле інфармацыі выдання «Зеркала», прычынай адключэння другога энергаблоку магло быць спрацоўванне сістэмы бяспекі праз парушэнне герметычнасці першага контуру, які ёсць носьбітам радыеактыўнага асяроддзя. На самой станцыі спынення працы энергаблоку пацвердзілі толькі 19 снежня. Трэнажорныя залі, басейны, медычны цэнтр і самы высокі будынак у краіне у Менск-праекце паказалі абноўленую канцэпцыю аднаго з галоўных даўгабудаў сталіцы Газпромцэнтру. Як будзе выглядаць амбітны праект непадалёк нацыянальнай бібліятэкі, падрабязней глядзіце ў нашым відэа. Сталічны даўгабуд «Газпромцэнтр» на праспекце Незалежнасці зноў змяняе выгляд. Адмыслоўцы з архітэктурна-горадабудаўнічага савету разгледзелі абноўленую канцэпцыю комплексу. У цэнтры ўвагі пакінулі разынку праекту – 36-павярховую вежу вышынёю 189 метраў, што будзе самым высокім будынкам не толькі сталіцы, але і краіны. 3 офісныя цэнтры побач будуць мець вышыню 7, 9 і 12 паверхаў, а гэта на 2-3 паверхі меней, чымся паводле першапачатковай задумы. Ёсць і іншыя адрозненні. Гэтак скарацілася агульная плошча комплексу да 200 000 квадратных метраў. Таксама адмовіліся ад аднаго адміністратыўнага аб'екту і асобных будынкаў дзіцячага і медычнага цэнтраў. Комплекс будзе мець паркінг на 1200 месцаў, прылеглую тэрыторыю, якая захавалася ў задуманым выглядзе, упрыгожаць святлодынамічным фантанам і амфітэатрам. Агулам працы мусяць скончыцца ў 2027 годзе. Рыхтаваць пляцоўку пад Газпромцэнтр пачалі ў 2013 годзе. Дзеля гэтага знеслі адзін з найбуйнейшых аўтавакзалаў у Беларусі – Маскоўскі, які лічыўся архітэктурную славутасцю. У 2002 яго прызналі найлепшым будынкам года, а аўтары праекту атрымалі дзяржаўную прэмію. Будоўлю ж самога комплексу разгарнулі ў 2015, аднак неўзабаве яе прыпынілі і пляцоўку замарозілі. Аднаўленне працаў на аб'екце адбылося праз 8 гадоў пазалетась. Андрэй Сульжыц, Белсат. Расія плануе купляць газ для Прыднястроўя на агулавых рынках Еўропы. На гэта з расійскага бюджэту патрацяць больш за 160 мільёнаў долараў. Крызіс пачаўся ў непрызнанай рэспубліцы пасля спынення транзіту расійскага газу праз Украіну. Пра іншыя навіны свету ў нашым дайджэсце. Путін на перамовах з Трампам будзе патрабаваць, каб Украіна зменшыла сувязі з НАТО і зрабілася нейтральнай дзяржаваю. Пра гэта піша агенцтва Bloomberg. На такія ўмовы Пуціна быццам натхнілі поспехі расійскай арміі на фронте. Апрача таго, Крэмль будзе настойваць на захаванні кантролю над 20% акупаваных тэрыторыяў Украіны. У той жа час Пуцін адкрыты да абмену некаторымі землямі, праўда якімі крыніцы Bloombergу не ўдакладняюць.
За 5 дзён да заканчэння прэзідэнцкага тэрміну Джо Байден выступіў за развітальную прамоваю. Ён каротка пераказаў дасягненні свайго прэзідэнцтва і папярэдзіў пра небяспекі, якія стаяць перад ЗША. Адной з іх ён назваў звышбагатых людзей, якія канцэнтруюць у сваіх руках усё больш улады. Сёння ў Амерыцы фармуецца алігархія, якая валодае велізарным багаццем, уладай і ўплывам, якая ў літаральным сэнсе пагражае ўсёй нашай дэмакратыі, нашым асноўным правам і свабодам. Акрамя таго, Байден прапанаваў пазбавіць амерыканскіх прэзідэнтаў імунітэту за крымінальныя злачынствы, здзейсненыя на пасадзе. Последнее решение Джо Байдена, все, что касается прощения его сына в первую очередь, вот это остается сейчас на данный момент в памяти американцев. Джо Байден вообще клялся не вмешиваться в этот процесс, но, с другой стороны, многие припоминают, что он обещал и не выдвигаться на второй срок. Яшчэ адным выклікам для будучыні краіны, паводле версіі дзейнага кіраўніка Белага дому, ёсць штучны інтэлект. Ізраіль абвінаваціў Хамас у зрыве замірэння ў сектары Газа. Гэта здарылася меней чым праз дзень пасля яго абвяшчэння. Ізраільскі кабінет міністраў адклаў паседжанне для зацвярджэння пагаднення. Паводле дамовы 19 студзеня бакі павінны спыніць агонь і абмяняцца палоннымі. Хамас мусіць адпусціць 33 ізраільскіх закладнікаў. У адказ ізраільцяне мусяць вызваліць некалькі сотняў палестынскіх жанчын і непаўналетніх. У абедзвюх краінах тысячы чалавек выйшлі на вуліцы святкаваць замірэнне. Разам з гэтым у Ізраілі прайшлі пратэсты незадаволеных вызваленнем толькі часткі закладнікаў. Дыспетчеры ў Грозным не паведамілі пілотам самалёта азербайджанскіх авіялініяў, які разбіўся 25 снежня пад Актау, пра пагрозу беспілотнікаў ды працу СПА і дазволілі пасадку. Гэта вынікае з апублікаванай расшыфроўкі перамоў экіпажу. Пры заходзе на пасадку пілоты адчулі ўдар, які яны прынялі за сутыкненне з птушкамі. Аднак чачэнскія дыспетчеры не зрабілі захадаў бяспекі і запрапанавалі працягнуць пасадку або ляцець у суседнюю Махачкалу. Прыватная касмічная кампанія Blue Origin з 4-й спробы правяла запуск арбітальнай ракеты New Glenn. Праз 12 хвілінаў пасля старту з мысу Канаверал ракета дасягнула галоўнай мэты, выйшла на арбіту Зямлі. Аднак пасадзіць апарат на платформе ў Атлантычным акіяне, як планавалася, не ўдалося. Мільярдэр Джеф Безов стварыў Blue Origin як канкурэнта SpaceX Ілона Маска. У планах запуск спадарожнікаў і рэгулярныя палёты на месяц. Антон Бяздольны, Белсат. І напрыканцы выдання да навінаў спорту пастаянны ўдзельнік футбольнай лігі чэмпіёнаў партугальскі клуб Порту абвесціў пра пераход да сябе беларускага нападніка Трафіма Мельнічэнкі. Адметна, што Трафіму толькі 18 гадоў, а партугальскі клуб славіцца стаўкай на развіццё маладых і перспектыўных гульцоў. Летась Трафім Мельнічэнка быў самым маладым футбалістам у гісторыі беларускай зборнай. У мінулым сезоне ён выступаў за Менскае Дынама. Трафім правёў 37 матчаў ва ўсіх турнірах, адзначыўся 3 забітымі мячамі і 5 галявымі перадачамі. Паводле выдання Трыбуна.ком трансфер гульца ў Порту мог прынесці сталічнаму Дынама каля 350 тысяч евро. Надо использовать любые возможности, чтобы уехать в Европу, не на постсоветский куда-то там ради зарплаты, а именно в европейский чемпионат. Любой, причем, что была бы это Польша, Бельгия и так далее. А Португалия вообще класс. Основной источник пополнения бюджета – это продажа футболистов, поэтому у Порту. Поэтому там умеют работать с молодыми талантливыми игроками, поэтому это очень хороший шаг. Спадарства, наперадзе вас чакае рубрика онлайн, дзе мы разам прыгледзімся да самых цікавых публікацыяў на нашай інтэрнэт-старонцы belsat.eu. Ужо праз імгненне запрашаю. Летась улады Беларусі ўзяліся правяраць найбуйнейшую гандлёвую сетку краіны Белкапсаюз. Што з гэтага атрымалася, распавялі нашы калегі з belsat.eu на падставе дакументаў ад ініцыятывы Белпол. Летась пасля першых 9 месяцаў чыстыя страты Белкапсаюзу выраслі да 13,5 мільёнаў рублёў. А гэта амаль на 1,5 мільёна больш, чым за той жа перыяд 2023 года. Прагнозныя паказнікі змаглі выканаць толькі напалову.
Не выканалі ў Белкаапсаюзе і асабістых даручэнняў Лукашэнкі. У частках эфектыўнасці працы спажывецкай кааперацыі, павелічэння долі продажаў неспажывецкіх тавараў, аптымізацыі структуры ды іншых. У выніку амаль усім кіраўнікам абласных таварыстваў і саюзаў урэзалі ў лістападзе надбаўкі за цяжкасць працы. Падрабязней пра сітуацыю вакол Белкаапсаюзу чытайце ў артыкуле на belsat.eu. Ці хаваюць чыноўнікі дэфіцыт гародніны ў Беларусі. Цяпер для вывазу з краіны белакачанай капусты, морквы, рэпчатай цыбулі і сталовых буракоў трэба атрымліваць разовыя ліцэнзіі. Чаму спатрэбілася такая захада, распавялі нашыя калегі. Бульбы, яблыкаў ды іншых харчоў у беларускіх крамах сапраўды не хапае. Гэта вынікае з дакументаў, якімі ініцыятыва Белпол падзялілася з Белсатам у канцы мінулага года. Адна з прычынаў дэфіцыту – леташняя пастанова аб рэгуляванні максімальных рознічных цэнаў на 6 відаў агародніны і яблыкаў. Спецыяліст у сельскай гаспадарцы Мікалай Лысянкоў патлумачыў. Калі мы будзем прадаваць па абмежаваных цэнах на ўнутраны рынок, гэта ўсё перальецца на расійскі рынок, дзе цэны больш высокія. Тут цана меншая, там большая, рынок адзіны. Адпаведна, будуць перацякаць тавары. Таксама эксперт адзначыў уплыў на сельскую гаспадарку ў Беларусі заходніх санкцыяў. Нашая краіна цяпер абмежаваная ў тэхналогіях і прэпаратах для апрацоўвання, якія ў тым ліку патрэбныя для добрага ўраджаю. У праваабарончай арганізацыі Human Constanta не выключаюць, што ўлады заблакуюць інтэрнэт у Беларусі з нагоды прэзідэнцкіх выбараў 26 студзеня. Эксперты разам з журналістам Belsat.eu патлумачылі, што рабіць беларусам у такой сітуацыі. Перш за ўсё, яшчэ да магчымага адключэння інтэрнэту варта ўсталяваць VPN-сервісы, ды сервісы на выпадак іх блакавання. Таксама важна ўсталяваць браузер Tor, ды навучыцца наладжваць яго працу праз проксі. Проксі пажадана ўмець уключаць і ў тэлеграме. Падрабязней пра спосабы абысці адключэння інтэрнэту чытайце на belsat.eu. Ці сапраўды Украіна можа размясціць на мяжы з Беларусю французскія войскі? Пра гэта глядзіце размову маіх калегаў Вітаўта Сіўчыка і Змітра Міцкевіча ў праграме Белсат Зум. Ужо праз момант запрашаю спадарства і дзякую за прагляд аб'ектыву. Прыемнага вечара. Да сустрэчы на Белсаце.